Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры ў нашай студыі блогер і палітык Александр Кнырович. Прывітанне, Александр. Добрый, Павел, дзень добрый, паважаныя гледачы. І я нагадаю, як заўжды, што мы адказваем на ваши пытанні, асабліва калі яны суправаджаюцца донатамі. На карысць Еўрарадыё, конечно. Сябры, гэта абсалютна жывы эфір, ёсць чат трансляцыі, дзеліцеся, калі ласка, сваімі рэфлексіямі, задавайце пытанні. Калі пытанне з донатам, там есть такі значок долара, мы, канешне ж, яго агучым, калі яно нікога не абражае, і калі вы яго даслалі не ў апошні момант, калі мы просто паспеем гэта зрабіць. Звычайна, Александр, я кажу ў гэтым месцы, што мы абмяркоўваем галоўныя важныя навіны і тэмы тыдня, але сёння мы будзем з вами абмяркоўваць галоўныя важныя навіны і тэмы чацвярга 11 верасня. Вось все ж таки ёсць у гэтай даце 11 верасня нешта драматычнае, да? 2001 год гэта напад Аль-Каіды. Ну, канешне, яшчэ мы можам згадаць, што 43 гады таму нарадзілася Светлана Ціхановская 11 верасня. Віншуем. І все, што адбывалася ўчора, ну, акрамя закрыцця польскіх межаў, у прынцыпе, можна было разглядаць як падарунак з боку амерыканцаў Светлане Ціхановскай на дзень нараджэння. Ну, Хаця, вядома, яно гэтым не было. У нейкім сэнсе можна і гэта лічыць так ці інакш. Падарункам. І інакш Святлана Георгіевна з днём нараджэння. Ну, а цяпер, уласна, да падзеяў. 52 закладнікі на волі. І тут я адразу прапаную нам паглядзець невялікае відэа з учорашняга стендапа у Палацы Незалежнасці, у кабінеце, дзе Лукашенко праводзіць свае нарады. Чаму? Таму што аказваецца, што гэтае слово закладнікі, яно некаму, вот аднаму чалавеку вельмі перашкаджае, настолькі, што ён пачынае свае рэплікі пра гэтую тэму менавіта з гэтага слова. Ну и Джон, слушая недавно Трампа, я так понял, с вашей подачи, скорее всего, его очень волнуют вопросы, как он сказал, заложников или как там, политзаключенных и еще чего-то. Заложников, да? Заложников. Я не против. Давайте обсудим эту тему так глобально. Як вам, Александр? Да, вельмі прыгожа. Вельмі прыгожа. Відаць, што гэта такая балючая такая кропачка недзе на пузе ў чалавека, што, канешне, быць кіраўніком фактычным краіны, якая займае такое ганаровае трэцяе месца, калі падаецца мне ў свеце па колькасці палітзняволеных. У выпадку Трампа ён не называе іх палітзняволенымі, але яшчэ горш называе наўпрост закладнікамі, што з'яўляюцца праўдай. Канешне, Лукашэнкі не хочацца выглядаць менавіта так у вачах. То бок, з аднаго боку, ты ва ўсіх навінах побач з Трампам. Трамп пра цябе кажа, як там, моцны лідар. Многоуважаемы. Да, ну, і гэта круто. Да, то бок Трамп, в прынцыпе, не ўсіх прэзідэнтаў у свеце называе моцнымі лідарамі. Увогуле, не ўсім прэзідэнтам у свеце ён прысвячае свае допісы ў соцсеткі Truth, да? Але разам з тым Трамп так паміж радкоў, да, ну, праз косачку, да, кажа, ну, это моцны лідар, у яго там 1300 закладнікаў, ці там 1400, да. І тут нешта вот ламаецца ў гэта вот прыгожай карцінкі вот міжнароднай, да, вот у гэтай іміджавай рэчы, якую, безумоўна, вось гэтую барацьбу за імідж Лукашенко вядзе і выйграе апошнім часам. Ізаляцыя здымаецца, дзякуючы яго кантактам з Белым домом, але вот закладнікі застаюцца. І тут я у вас хочу, Александр, запытацца. Вот 52, да? Як ставіцца? З аднаго боку, безумоўна, ну, класна, да, што выйшлі людзі. З іншага боку, 52 з 1300 ці 1400, як лічыць у Белым доме, з 1150, як лічыць праваабарончы цэнтр «Вясна». Вот у мяне неадназначнае пачуцце, а як у вас? Да, у меня вельмі добрае ў гэты момент пачуцці, таму што мы бачым, як крок па кроку расце гэтая колькасць. І зададзімся пытанне, ці маглі б мы себе ўявіць, што вось нічога не адбываецца, няма ніякіх кантактаў, тут раз у першы раз прыехаў там Келах ці нехта, і адразу ўсе 1300 на граніцы, на мяжы з Літвой.
Ну, зразумела, што гэта немагчыма, што палітычная практыка кажуць аб тым, што крок па кроку, што так павольна вельмі разгортваюцца падзеі, калі стороны умацоўваюць, як не дзіўна гэта казаць у адносінах да Лукашэнкі, але умацоўваюць узаемны давер бакі, то тады магчымы большыя умовы, большыя угоды, сделкі і так далей. Таму мне падаецца, што гэта ўсё ж такі вельмі натуральна развіваецца. Я вельмі рады, што гэта 52 чалавекі на волі, што сярод іх ёсць такія фігуры, як Статкевіч, як, канешне, Владимир Мацкевіч. Вось. І мне падаецца, што гэта вельмі выгадная сделка. Чаму? Таму што вось мы разумеем, што адваротны яе бок гэта зніццё санкцыяў з Белаві, але якія санкцыі, то бок я на гэтую конту раблю асобнае выданне аб тым, што на Белаве ёсць некалькі санкцый, відаў санкцый. Першае гэта паветраная, Белавія не мае магчымасці летаць у Еўропу, і якія санкцыі з гэтага у гэтым сэнсе ніхто не здымаў. Белавія не паляціць. Перайшлі да тэмы Белавія, плаўна, да, але тым не менш, да. Я згодны, што эта тэма таксама важная, таму што мне здаецца, што нашых слухачоў, гледачоў якраз такі Белавія, нават тых, хто уже даўно, уже некалькі гадоў жыве там у Польшы, у Літве, у больш далёкіх ад Беларусі краінах Еўрасаюза, ўсё ж такі сваякі, конечно, раней маглі сесці на самалёт, прылецець, да, а цяпер я ввогуле, калі шчыра, не ведаю, і пра гэта мы таксама пагаворым, таму што мяжа з Польшай. Мы можам вернуцца да Белаві трохі пазней. Не, вось калі ўжо пачалі, да, важная заўвага ад Александра Кныровіча, што не паляцяць заўтра. Не паляцяць нікуды, ні Барселону, ні Мілан, ні Лондон. Ні нават у Варшаву. І нават, на жаль, і Вільню не паляцяць, бо гэта санкцыі, якія ніхто не збіраецца здымаць, а гэта найбольш балючае для беларусаў, я разумею. Я вельмі жадаў бы, каб беларусы мелі магчымасць прыляцець да ўсіх еўрапейскіх гарадоў. Вось, якія санкцыі зняты санкцыі менавіта з ЗША, якія гэта былі санкцыі? Санкцыі на абслугоўванне, ў першую чаргу, Боингов і на фінансавыя суадносіны. Калісьці гэтыя санкцыі, не гледзячы на тое, што некаторыя палітыкі казалі, што гэтыя санкцыі аставіць борт номер 1, як кажуць, Беларусі на земле, не ставілі яго на земле, знайшліся шэрыя шляхі. Вось, але, канешне, гэта ўплывала. Павла Латушку, я так разумею, да? Мы дамовіліся, што я не буду нікаго крытыкаваць наўпрост у эфірах. Так, окей. Там будзем казаць некаторыя безадказныя палітыкі. Борт номер 1, сапраўды, лётае, куды жадае, і ніхто яго не спыняе, Зімбабве, Кітай і ў Расіі шмат разоў і так далей. Але беларускі парк Белавія скараціўся з 31 машыны до, было 13, зараз 16 гэтых самалётаў. І гэта чаму, Александр? Гэта таму, што амерыканскія санкцыі перашкаджалі, першае, закупляць запчасткі новыя для самалётаў. І, канешне, другое ёсць. І другое, гэта абслугоўванне у аэрапортах. Не. У замежных. Я так разумею, што ёсць яшчэ трэцяе у вас у галаве. Канешне, ёсць трэцяе, і яно вельмі ўплывовае. Частка гэтых самалётаў, мы разумеем, што самалёт рэч дарагая. І яны купляліся праз лізінгавыя схемы, і лізінгавыя схемы, канешне, былі праз захадныя кампаніі, у тым ліку праз амерыканскія кампаніі. І ось все лізінгавыя умовы былі прыпынены. Таму што амерыканская рэгулятар, амерыканскі, Мінфін, але там ёсць асобная ОФАЦ, да, структура, яна просто загадала всім спыніць любыя фінансавыя аперацыі з Белаві. Паколькі гэты АФАЦ вельмі страшная структура, рэальна все ў свеце хочуць не парушаць тое, што кажа АФАЦ, все спынілі. Так. І вось дзякуючы гэтаму амаль канфіскацыя адбылася ў некаторых аэрапортах самалётаў пад брэндам Белаві. Да чаго гэта прывяло? Давайце лічбы. У 2019 годзе Белаві перавезла 4 мільёны з маленькім хвосцікам. У мінулым годзе яны ганарыліся тым, што дасягнулі лічбы 2 мільёна.
В 2019 была апошняя адчыненая справаздачнасць за 20 год, но 20 мы разумеем, гэта ўжо ковідны год. В 2019 годзе было 860 мільёнаў выручка і был прыбытак амаль 70 мільёнаў, што вельмі добрыя паказнікі. Мы разумеем, што гэта добрыя паказнікі за кошт таго, што была монополія, што Белавія не пушала Ryanair, ну, толькі збіраліся нешта з візэем рабіць і так далее, але гэта была прыбытковая кампанія. Вось мы бачым у 2 разы, як зменшылася колькасць пасажыраў, як 2 разы зменшылася колькасць напрамкаў. Зараз Белавія лётае толькі на ўсход. Ну і для параўнання, калі ў мінулым годзе Белавія перавезла 2 мільёны пасажыраў, то літоўскія аэрапорты абслугоўвалі 6,6 мільёна, а адзін аэрапорт маім вельмі я люблю город Краков, вось у Кракове аэрапорт 11 мільёнаў пасажыраў. Нават не столичный город, хотя, конечно, это ножом по сердцу любого жыхара Кракова, польскага. Але... Будем лічыць, што сапраўдная столица все ж таки там. Да. Да простять мне, пробачьте мне, жыхары. Ну, я додам до того, что изменилась структура напрамкаў, абсолютно. Так, и у Россию, куды у основном лётае цяпер Белавия, ты не продашь квіток за 400 евро. Так. Там, ну, никто не будет там лётаць у Краснодар за 400 евро. Да? Я поглядел вчера на сайте, билеты там до Сочи, 250 евро туда и в отворотный бок. Это до Сочи, это курорт так. И амаль сезон, правильно? Так, а там, я памятаю, у Москву квіток стоил 50 евро, в принципе. Так. Не ведаю, як цяпер. Калісьці я летаў з Мінска в Москву, Белавія, яшчэ калі жыў у Мінску. Прыкладна так і ёсць. Вось такая кампанія, вось такі ўплыў санкцыяў і нічога за гэтага, акрамя таго, што Белавія зможа набываць зараз Боінгі, напэўна, і таксама зможа набываць, там былі яшчэ Embraer і Bombardier. Яны таксама, гэта не амерыканскія кампаніі, але яны падтрымлівалі гэтыя санкцыі таксама. Ну, вымушаныя былі, безумоўна. Вымушаны, конечно. І таму зараз вось гэтая частка знятая, але нічога не знята з Европы. Але ў мяне ёсць цікавае пытанне. Ведаеце, авіакампаніі России не маюць магчымасці лётаць у ЗША. У іх ёсць забарона. А ў Белавіі няма забароны лётаць у ЗША, і магчыма мы пабачым рэйс такі, ведаеце, Менск, які-небудзь там, Иркутск, Лос-Анджелес. Умоўны аэрафлот дае Белавіі ў аренду свой умоўны там, я не ведаю, ці ёсць у аэрафлота Dreamliner. Ну, так, самолет такого класса, аэробус, там, ну, А330, да, які можа рабіць такія трансатлантычныя пералёты. І Белавія пачынае лётаць, ну, можа быць, праз Москву ўсё ж такі, каб забраць. Каб ужо вот з гэтым пасажырам, якім трэба Лос-Анджелес, ім не трэба было спярша у Мінск, пасля ўжо Лос-Анджелес, да, але, ну, тым не менш. Ну, ведаеце, разважваючы на гэтую тэму учора, я яшчэ узгадаў, як Валерій Чкалаў у 37-м годзе летаў у ЗША праз полюс, праз паўночны полюс. Магчыма, гэты маршрут трэба асваіваць. Гэты маршрут, направду, што ёсць, і яго актыўна выкарыстоўваюць скандынаўскія авіакампаніі, так што чаму б не. Ведаеце, вот мы... Конечно, это сур'ёзная тэма, па-першае, да? Мы, конечно, про рэйс до Лос-Анджелеса крыху жартуем, і про тое, што Россия можа карыстацца вось гэтымі знятымі з Белавіі санкцыямі. Сур'ёзную тэму падымае карыстальнік Терфокін у наших каментарах. Теперь Москва зможа закупаць дэталі для сваіх самалётаў праз Белавію. Да? Вот Белавія цяпер можа закупляць... Хаця яна і раней магла, гендырэктар, здаецца, Белавія, ці нехта з авіяцыйных чыноўнікаў казаў, што мы закупляем все роўна просто даражэй і лагістыка даўжэйшая, да, але цяпер гэта можна рабіць наўпрост у дылераў, там, у вытворцаў, і гэтым будзе карыстацца Москва. І я думаю, што, ну, да, гэтым будзе карыстацца Москва. Агулам гэта магчыма. Ну, калі паглядзець дакладна, то санкцыі супраць России дзейнічаюць з боку ЗША. Забарона ёсць. І таксама, як ЗША маглі неяк пакараць тых, хто прадае, мінуе санкцыі ЗША для Белавіі нешта, ну, праз некі іншыя краіны. Таксама зараз Беларусь можа быць пакараная. То бок, ці зможа Белавія рабіць злачынства? Канешне, зможаце.
але гэта будзе злачынства, гэта будзе парушэнне санкцый ЗША. Тут гаворка, я так разумею, пра такія другасныя санкцыі. Яны ёсць. А сябры, калі ўжо згадалі чат, бачым там шмат заўвагаў і бачым таксама апытанку. Гэта апытанка прысвечаная таму, ці правільна зрабіў Мікалай Статкевіч, што вярнуўся ў Беларусь. Пакуль што ў нас 53% так, 47% не, то бок амаль 50/50. Калі ласка, паўдзельнічайце, гэта ананімная апытанка, нема небяспекі ніякай з ёю. Так, ну што, з тэмай Белавія... Я адзінае, што яшчэ скажу, што ўсё ж такі, я згодны з Александром, што это добрая навіна, таму што, ну, разумееце, што такое сапраўдныя запчасткі ад дылера, а не набытыя недзе там нейкімі акольнымі шляхамі. Разумееце, што такое магчымасць у тых жа Арабскіх Эміратах, напрыклад, ўсё ж такі абслужыць самалёт Белавія, да? Ну, гэта бяспека людзей. І калі б праз гэтыя санкцыі, да, праз іх ускосны ўплыў, нейкі самалёт Белавія недзе б упал, а былі, дарэчы, вы заўважылі, як павялічылася колькасць выпадкаў, то шкло трэсне там, то рухавік не завядзецца, то яшчэ што-небудзь, да? Ну, гэта была б трагедыя. І дзякуючы таму, што гэтыя санкцыі знятыя цяпер, шанец, што трагедыя здарыцца, ён зменшыўся. Шанец, што людзі загінуць, зменшыўся, бяспека павялічылася. Ну, хаця б гэта ўжо станоўча. І тут, канешне, ну, цягнікі б яшчэ Трамп давільні б нам. Ну, мы бачым, што цягнікі да Варшавы б цягнікі. Ну, в гэтым сэнсе адбываецца зусім адваротна. Але я б хацеў звярнуць увагу на две абставіны. Трохі вернуцца назад, калі дазволіце. Ну, па-першае, мы з вамі ў гэтай студыі год таму ці там 10 месяцаў там абмяркоўвалі тое мой тэзіс аб тым, што санкцыі гэта інструмент, і што калі яны не будуць выкарыстоўвацца, мы зараз бачым, як выкарыстоўвае санкцыі Трамп, то ўсё роўна, вось, ну, зараз мы бачым ЗША, ну, ўсё роўна еўрапейскія краіны, калі скончыцца, дай Бог, вайна, вернуць паслоў у Мінск. Яны ўсё роўна будуць усталёўваць адносіны, і пытанне толькі, наколькі яны будуць суправаджацца вызваленнем палітвязняў і некай адлігай в Беларусі. Нема пытанняў таго, што вось сённяшняя там жалезная заслона будзе назаўжды. Ёсць пытанне, што я прыводзіў там гістарычныя прымеры з 24 года, калі былі адносіны з Савецкім Саюзам. Таму, калі мы аб гэтым казалі, Егорова аб гэтым казаў, яго там какахамі, прабачце, закідалі за тое, што ён прапануе паўсці на каленях да Лукашэнкі. Але мы бачым, што адбываецца. Зараз мы бачым, што адбываецца менавіта такая стратэгія. І зніццё гэтых санкцыяў з Белавія – гэта малы крок. І 52 чалавека, гэта таксама невялікі крок з 1300. Але, магчыма, будзе далейшыя нейкія рухі. І ведаеце, у меня ёсць, я з ранку думала аб тым, і ў чым магла б быць такая вялікая угода паміж Лукашэнкам і ЗША, хаця тут, канешне, лепей падышло бы слово ўсё ж такі «сделка», як мы размаўлялі перад эфірам, таму што гэта, канешне, не нейкія такія зусім не толькі што камерцыйныя, а такія бандыцкія зносіны паміж двумя дзедамі. Ну так вось, ну уявіце сабе, напрыклад, што Трамп выкупляе ўвесь беларускі калій на 5 гадоў наперад. Ён можа. Не па тым, ён... Гэты можа. Вот чалавек сфармаваў да сябе ўжо адносіны. Адразу мы разумеем, што гэта можа. Гэта будзе каштаваць, ну не ведаю, там 15 мільярдаў долараў на круг, і для Беларусі гэта будзе значна лепей, бо зараз Беларусь прадае ў Кітай па вельмі танных коштах, настолькі танных, што Белкалію ў праблемах яму ў мінулым годзе прабачылі 120 мільёнаў падаткаў на толькі праблемах. Таму гэта было бы выгадна для Лукашэнкі. Гэта было выгодно для Трампа. Ён бы показаў, які я маладэц. Бы ще Канаду адправіў на сваё месца. Так, і, канешне, калі б за 15 мільярдаў ад Трампа выйшлі там 1300 усе нашы палітзняволеныя, то, напэўна, мы б таксама ў гэтай студыі казалі, так, усіх все добра. Усіх все... Я калі шчыра і так кажу, што Трамп... Маладзец. Маладзец.
реально без абсолютно ніякай іроніі. Ужо вот 52 учора, 14 да таго, ну, окей. Так. Цікава, што Джон Кол, які пабываў у Мінску, як ён тлумачыць гэтыя стасункі паміж Трампам і Лукашэнкам, ён кажа, што не, гэта не гандаль. Гэта не размова на кшталт мы вам 17 палітвязняў, а вы нам 4 санкцыі. Да? Это типа абмен жэстамі. То бок Лукашенко робіць жэст. Ён выпускае, яму ніхто не кажа, выпусці столько-то, і мы зробім вось гэта, да? Як бы? Я не ведаю, як там рэальна, але вот так Кол тлумачыць. І ён кажа, што все спісы складае беларускі бок, як бы, ну, то бок, паўплываць на тое, каб там, напрыклад, быў Беляцкі, каб там былі вясноўцы ці нейкія канкрэтныя палітвязні, Амерыка не ўплывае. То бок, жэст робіць Лукашенко, ну, і амерыканцы што? Ну, трэба зрабіць жэст у адказ нейкі, да? І яны здымаюць вось гэтае абмежаванне з Белаві. Гэта так цікава. Вот розніца паміж гандлем і ты жэст робіш. І я жэст раблю. Так я Грузію, ведаеце, згадваю вот у гэты момент, да? Да-да-да. Джигит! Ну і я тогда. Ну а ты што? Ну а я што? Вот, і я калі думаю, што вот міжнародныя адносіны и лёсы людей, и 52 палітвязня, там, и 1300, да, это вот я жест, ты жест, там... Толькі Трамп у гэтым момент... Як бы гэта все вот працавала, вот неяк, і не паламалася б, да, і каб далі людзі выходзілі. То бок гэта настолькі, ну вот, ну, на таких тонких ниточках, эмоциях это подвешено. Да, просто... Калі ты прыходзіш в краму, ты бачыш вось батон, 18 копеек. Да, я даю 18 копеек, мне даюць батон. А да. Тут как бы 18 копеек кинул і чакаеш, ці будзе батон, ці будзе бутылка гарэлкі, ці нешта іншае. Так, але менавіта так гэта і працуе, но я падкрэслю, гэта так працуе, калі мы маем справу з чалавекам, які утрымлівае заложнікаў. Трэба улічваць эмацыянальны бок, вы маеце на увазе. Конечно. Ну, ведаеце, на што я яшчэ звярнуў бы ўвагу? Вось себе, уявіце себе, вот каб сидзеў вось так у кабінеце нейкі прэм'ер-міністр Великабрытаніі ці прэзідэнт Францыі, і вось так захоплена размаўляючы з нейкім іншым прадстаўніком іншай краіны, і такі весь уражаны тым, што яго купілі 52 грамадзяне, ну, 38 грамадзян не купілі, да? Ну, але справы ідуць. 38, наколькі я разумею, грамадзян Беларусі, у іх выпадку грамадзян Францыі ці Великабрытаніі, і прапанаваў такі радасны, так я вам зараз усіх аддам. Больш за 1000 грамадзян сваёй краіны рады тым, што іх хто-то забярэ. Калі вы іх гатовы прыняць, да? Калі Трамп гатовы прыняць, там далей вось у гэтым кавалачку была такая цытата: давайте абмяркуем з вами нейкую, як Трамп кажа, глобальную сделку, глобальную угоду, вялікую угоду. Вот ці можем мы себе уявіць вот, ну, некага прэзідэнта іншай краіны? Ну да, прэзідэнт Францыі такой: я вам аддам 1300 французов, забирайте, да? Ну, я не могу. Ну, завтра был бы импичмент. Завтра французы вышли и сказали бы: да ты чё? Ты охренел как бы продавать как бы граждан Франции? То есть это был бы импичмент адразу. А гэта радуецца, ведаеце, як он радуецца? Ён мне нагадывае такое, ведаеце, вось малая вёска, не вёска, трасса, Минск-Брест. Які-нибудь там этот мясцовы дядя Ваня собраў гэтых яблок бесплатных, продае, и тут остановился Мерседес, колькі, вось тебе там $10. І гэта такі радасны, так пачакайце, я зараз яшчэ, я ўсё дрэва прынесу вам, калі вы мне по $10 за 1 кілаграм даеце. Вось ён мне такого чалавека, на жаль, нагадывае, і гэта выглядае, канешне, вельмі сорамна для краіны. Александр, яшчэ адна рэч да эмацыйнага складніку ўсёй гэтай сітуацыі, гэта падарунак. О, падарунак ад... Бусики человеку привезли. Ну вот не бусики, значит, запанки з Белага дома з лагатыпам, ну, власне, з Белым домом на іх.
якія быццам бы вот Трамп, калі ўжо кол сыходзіў, калі ўжо нарада з ім па вось гэтым беларускім пытанні, на якой былі знятыя санкцыі з Белавія, да, ён быццам бы вот так вот, так перадайце вот моцнаму лідару Александру вось гэтыя запанкі у знак маёй прыязнасці і добрага стаўлення. Ну, вот навошта гэта як? Слухайте, ну гэта як і вось едзе чалавек там нейкі супрацоўнік камандыроўку да кагосьці, вось трэба купіць нешта ў падарунак, вось ідзе ён купляе там, ведаеце, такую кружку з лагатыпам там Мінску, там канфеты гэта з камунаркі, вось такое, тое, што з'яўляецца ну сстандартным сувенірам, каб просто прыехаць камусьці і нічага падарыць. Наколькі я разумею, гэтыя запанкі прадаюцца у гэтым шопе сувенірным у Белым доме, типа за $100 США і дасяжныя любому, хто прыйшоў на экскурсію у Белы дом. Таму гэта фактычна мерч першага. Так. Толькі гэта амерыканскага першага. Вось, таму, ну, канешне, гэта як прыехал бы нехта ад Лукашэнкі і прывёз бы гэты самы мерч першага, кепку там или майку, раздевацца і работаць. Я уяўляю сабе гэта жывенька, што ў адказ Кол атрымлівае для Трампа майку «Раздевайся і работай», і Трамп такі, што тут написано? «Раздевайся і работай». На жаль, Трампу спадабалася б, мне падаецца. Я думаю, што да, ён бы, можа быць, і ацэніў бы, калі б... А можа быць і не, таму што ён не вельмі, мне здаецца, у кантэксце гэтай сітуацыі. Ну, слухайте, ну, канешне, такія запанкі нікому не паказваюць і не робяць з гэтага нейкую інфармацыйную нагоду, бо такія, ну, як магнітик з Егіпта прывезці, то бок гэта можа выглядаць нечым, толькі калі ты зусім у дрымучай краіне знаходзішся, тебе падаецца, што ўсё, што давёз да цябе белы гаспадзін, ўсё гэта вось асабісты падарак ад Трампа. Працягнем тэму вызвалення палітвязняў, працягнем тэму дэпартацыі. Нагадаю пра нашу апытанку, ці правільна зрабіў Статкевіч, што вярнуўся ў Беларусь. Цяпер 55 лічаць, што так, 45 лічаць, што не. Гэта адсоткі, гэта не людзі. Людзей прагаласавала больш. Дзякуй Богу. 1000 чалавек зараз нас глядзіць, таму, сябры, калі ласка, прагаласуйце. І я папрашу паказаць вось гэтае фота, якое мяне ўчора асабіста... Мяне ўчора вельмі шмат рэчаў кранула, можа быць, нам купіць часу і на іншыя, але вось гэтае фота Мікалая Статкевіча, які у адзіноце сядзіць на беларускім баку гэта вось памежнага перахода, да, каменны лог Медзінінкай. Я хочу сказаць, што недакладна казаць, што Мікалай Статкевіч вярнуўся ў Беларусь. Вось нават у нас апытанка так сфармулявана, але тут, ну, каб было каротка і зразумела, да, Мікалай Статкевіч не пакідаў тэрыторыю Беларусі, да? То бок, калі вы бачыце гэтае фота зараз, да, то там вот ёсць памежны слуп. І вось гэта пачынаецца тэрыторыя Літвы. Да? А да яе вот весь гэта вот бліжэйшы кавалак, да, гэта тэрыторыя Беларусі, з якой Мікалай Статкевіч не выходзіў. Кажуць сведчанне аднаго з вызваленых палітвязняў, што каб застацца на тэрыторыю Беларусі, ён высадзіў з нагі дзверы вось гэтага, відаць, шэрага міліцэйскага аўтобуса, у якім яго везлі. Я так разумею, ну, іншага аўтобуса, ці іх перасадзілі ўжо там недзе на беларускім баку ў іншыя нейкія аўтобусы, да, калі яны прайшлі беларускі кантроль ці што, але вось ёсць такое сведчанне, што ён выбіў нагой дзверы, выйшаў, разам з ім спярша выйшаў яшчэ адзін палітвязень, але пасля ўсё ж такі вярнуўся у аўтобус. Мікалай Статкевіч 2 гадзіны правёў на памежным пераходзе. Вельмі цікавы момант, што да яго прыехаў яго паплечнік па народнай грамадзе. Я так разумею, што сябар каардынацыйнай рады таксама Еўген Вільскі. Ён зараз ужо не ў каардынацыйнай радзе, ну, так? Ну, ёсць некалькі месцаў, якія такі замацаваныя за тымі, хто сядзеў, але, ну, ён у спісах трэцяга склікання яго няма. І калі ён пажадае, канешне, ён праз 1 хвіліну будзе сябрам каардынацыйнай рады. Значыцца, Еўген Вільскі, так, ёсць кадр, дзе вось яны размаўляюць, я яго не пазнаў, але пасля высветлілася, што это ён. Мне здаецца, што Еўген шалёны рызыкаваў, таму што якраз такі ён зайшоў на тэрыторыю Беларусі. Там стаяў, канешне, нейкі мужчына в пінжаку,
можа быць забяспечваў неяк бяспеку Яўгена Вільскага, але калі б я вот так зайшоў на тэрыторыю Беларусі, я думаю, што вельмі хутка мяне б скруцілі, павялі б туды ўжо далей на тэрыторыю памежнага перахода і далей чакала б мяне незайздросная будучыня. А Мікалай Статкевіч туды сышоў. Апошняе, што мы ведаем, гэта тое, што каля 6 з невялікім гадзінаў па беларускім часе ён сышоў у глыбіню, як кажуць літоўскія памежнікі, вось гэта памежнага перахода Каменны Лог, пункта пропуску, і далей ад Святланы Ціхановскай мы ведаем, што ён прайшоў праз, то бок, магчыма, была такая версія, што ён не пусціць проста ў Беларусь. Але яго прапусцілі ў Беларусі, далі мы ізноў нічога пра Мікалая Статкевіча не ведаем. Вось ваше, Александр, асабістае стаўленне да гэтага ўчынка. Навошта ён гэта зрабіў? Чаго можа такім чынам дасягнуць? Складанае пытанне. Не, зусім не складанае, просто вельмі шмат эмоцыяў. Я так для сябе пытаюсь адказаць на пытанне, што першае, што другаснае. Вот задайце себе пытанне, паважаныя гледачы, ведаючы Мікалая Статкевіча вось гэты 30 гадоў, калі вы сачылі за ім, ці сачылі за ім апошні 10 гадоў ці 5, а на што вы разлічвалі, калі яго выпусцяць з-за крату? Вы ж ведаеце, які ён. Вы ж ведаеце, што мінулым разам, як толькі яго выпусцілі, ён праз тыдзень сабраў мітынг на плошчы Свабоды. То есть мы ведаем, што гэта яго паслядоўная лінія, ён ніяк не змяніўся. Круто, што ён за 5 гадоў зняволення фактычна ў ізаляцыі, фактычна ў поўнай ізаляцыі, без перадач, без званкоў родным, там ніяк не змяніўся. Так, гэта жалезны чалавек. Такі, ведаеце, у якога вельмі моцная такая вера, можна гэта менавіта так называць. І для яго гэтыя паводзіны цалкам натуральныя, гэта, конечно, подзвіг. Менавіта так гэта трэба называць. І, канешне, калі я бачыў гэта, я разумеў, што ён значна больш вольны за мяняць і вас. Бо мы з вами не можам себе дазволіць зрабіць такі выбар. Мы жадаем жыць на радзіме, таму ўсё астатняе не мае значэння. Для яго не мае, для нас мае. Так. Для нас... Мы значна больш з вами абмежаваныя. Да. Нашымі асабістымі нейкімі прадстаўленнямі, як трэба жыць. Як ёсць такая показка, калі беларус думае, цяпер яму паехаць дадому ці праз 3 гады, то дадому ён трапіць усё роўна праз 3 гады, чтоб ён не вырашыў. Вось. Падумайце пра гэта. Так. Не смешны такі жарт атрымліваецца. Не смешны, увогуле вся сітуацыя не смешная, і яна нават нейкая трагічная, але я, конечно, думаю, вот Мікалай Статкевіч 69 гадоў. Гэта, ў прынцыпе, вельмі шаноўны ўзрост. І ён усё роўна знаходзіць у сабе сілы пасля 5 гадоў у гэтых умовах не паехаць. Ён і мінулым разам, калі яго выпусцілі, яму было, здаецца, 59, умоўна кажучы. Я не памятаю дакладную дату, мне здаецца, што 14-15 год. Пасля 2010 года ён выйшаў апошні, і вот яму было, на 10 гадоў менш, умоўна кажучы, да? Здавалася б, шмат гадоў у цябе там ёсць у Мінску, пад Мінскам, там нейкая нерухомасць, жонка, сям'я, да? Можна ўжо спакойна было б пажыць для сябе. Статкевіч вырашыў, што не будзе жыць для сябе, што ён будзе працягваць палітычную барацьбу. 20-й год яго затрымалі таксама адным з першых, яшчэ у траўні 20-го года затрымалі Статкевіча, 5 гадоў за кратамі, 69 гадоў, ён выходзіць, і ён усё роўна. То бок, у цябе выбар. Едзь в Літву, там жонка прыляціць. Яна, дарэчы, была в самалёце, яна, я так разумею, таксама такая трагічная гісторыя, яна, то бок, не паспела яго пабачыць. Ён правёў нейкі час на мяжы, яна з Варшавы ляцела ў Вільню, наколькі я ведаю, да, і ён все ж таки сышоў да таго, як яна там прыехала на мяжу. Магчыма, яе патрымалася яго угаварыць, але ён не даў такой магчымасці, не даў себе угаварыць. Здавалася б, 69 гадоў. Едзь у Літву, там все будзе, я ўпэўнены, што з такому чалавеку, з такім статусам, з такой біяграфіяй, да,
ну там палітычны прытулак, нейкая дапамога, да, і все астатняе. Я думаю, што Статкевіч мог бы раз в дзень на Байсоле открываць збор, конечно, і гэта было б вот так. але мы разумеем, Як что мы бачылі учора, дарэчы, 50 Конечно. тысяч еўра для палітвязняў вызваленых сабралі там за некалькі гадзінаў. Ой, мне пишут, Павел Свердлов, позор, не читаешь даже вопросы. Так, трэба будзе пачытаць пытанне. Дайце я две завагі зраблю, мы пачытаем пытанне. Мы яшчэ сёння збіраліся паразмаўляць і пра закрыццё мяжы, і пра, я нагадую, што я абяцаў распавесці, чаму я не давяраю цалкам КДБ, калі яны распавядаюць пра шпіёнаў. Вельмі цікава, у меня ёсць гісторыя, але ці паспеем. Две абставіны. Першае, калі чалавек выйшаў з-за кратаў, вось калі ён пераступіў гэтую мяжу папраўчага некага гэтага завядзення, вось ён з статуса палітвязня становіцца былым палітвязнем. І ён уже мае права асабіста прымаць рашэнне наконт асабістага жыцця. І таму, ведаеце, вось вчора было шмат разваг наконт таго, што вось ён такімі паводзінамі неяк как бы парушаў магчымасці для будучых вызваленняў. Я не падтрымліваю гэту думку, чаму? Таму што першы мы бачым, як Сергей Ціханаўскі себе паводзіў, як выйшаў, яго ж тоже прасілі памаўчаць, пасядзець там некалькі месяцаў, і ён выйшаў, казаў, я не для гэтага сидзеў 5 гадоў за кратамі, чтобы сёння меня мог нехта прыпыніць. Са Статкевічам мы бачым тую ж самую сітуацыю. Чалавек, які выйшаў на волю, а выйшаў на волю не калі яго перавезлі за мяжу, а калі яго вывезлі з тэрыторыі папраўчай установы. І вось тады ён далей сам мае права прымаць асабістыя рашэнні. І як палітык, і як чалавек, і як муж, і так далей. Таму ніхто не мае права яму нешта прад'яўляць за яго гэта паводзіна. Па-другое, ведаеце, я себе так разважаў, а што яму будзе за тое, што он зрабіў. І для мяне такая, ведаеце, толькі адзін вывод, што гэта парушэнне дзяржаўнай мяжы. Чалавек без дакументаў усялякіх прыйшоў как бы на мяжу і намагаецца яе пересекчы у Беларусь. Гэта таксама фармальная патрэбная была ў такім выпадку даведка, вот гэта з амбасады, дазвол на вяртанне, неяк так называецца, да? Таму, магчыма, яму там будуць судзіць, дадуць наступныя там 3 гады і пасадзіць яшчэ на 3 гады. З пункту гледжання заканадаўства беларускага, перасечэння мяжы без той артыкул, па якім сидзеў Павел Шеремет у свой час, парушэнне дзяржаўнай мяжы Беларусі. Так шмат, я побач са мной у калоніі Прытым, што яго вывезлі, ў прынцыпе, на дзяржаўную мяжу самі сілавікі. Гэта такі артыкул, які дастаткова так бывае не аднолькавыя такія выпадкі. Я бачу шмат людзей з такімі артыкуламі. Таму, магчыма, будзе вось так. Ці можам мы себе ўявіць, што яго выпусцяць на волю ў Беларусі? Я не магу себе ўявіць. Ён паехаў, зараз недзе знаходзіцца зноў у СІЗА, калі мы не ведаем яшчэ да гэтага, дзе ён знаходзіцца. Але гэта сапраўдны беларускі герой у самым высокім сэнсе гэтага слова. Я так разумею, што я знайшоў тое пытанне, пра якое мяне прысаромілі ад таго ж карыстальніка, які вось гэтую рэпліку кінуў. Ці можа Статкевіч паўтарыць лёс Навальнага, павярнуўшыся на радзіму Алексея Навальнага, вуліца якого будзе ў Новай Беларусі? Это шпілька ў бок Ціханаўскага. Мне здаецца, які, я не ведаю навошта, але, як вы, Александр, слушна кажаце, дарослы чалавек пасля 5 гадоў за кратамі сам можа прымаць рашэнне, што яму казаць, а што не казаць. Але сказаў, што ён, там нешта гучала пра тое, што ён, у прынцыпе, паважае Навальнага і што аднойчы імем Навальнага назавуць у Беларусі вуліцу. Ці можа Статкевіч паўтарыць лёс Навальнага? Ведаеце, А я думаю, што мне все ж таки падаецца, шчыра. Я думаю, што, прабачце, Статкевіч, хаця это пытанне хутчэй за ўсё да вас, Александр, Статкевіч можа паўтарыць толькі дакладней у Статкевіча лёс Статкевіча, карацей. Нема нейкіх тут паралеляў з Навальным. Навальны, дарэчы, вярнуўся з-за мяжы. Статкевіч не пакідаў тэрыторыю Беларусі. Слухайте, давайте узгадаем, што было з Навальным. Я разумею, што гледачы Еўрарадыё могуць і не ведаць цалкам, што адбылося. Таму што ён сапраўды быў атручаны, ён лічыўся ў Германіі, ён вярнуўся наўмысна у Расію, ён быў арыштаваны, быў пасаджаны за краты, быў таксама ў вельмі жудасных умовах, але не ў такіх, якіх знаходзяцца беларускія палітвязні, таму што расійскіх палітвязняў у іх няма умов інкамунікада і такая адсутнасці тэлефоннага нейкіх спалучэнняў
разлучэнняў з блізкімі на працягу некалькіх гадоў. У беларускія палітвязні сядзяць у больш жорсткіх умовах, чым расійскія палітвязні. Навальны колонкі публікаваў Канешне, там канешне. заходніх газетах з калоніі. Ну так. І яго забілі наўмысна у расійскай калоніі. Напэўна, зноў была некая атрута, я не памятаю, але гэта такое было наўмыснае забойства, звярнуў увагу перед тым, як ён павінен быць уключаным у спісы для абмену. То бок Пуцін быў настолькі помслівы, што ён не даў яму выйсці за кратаў і выехаць у Германію. Мы бачым, у нас зусім іншае становішча, калі Лукашенко кажа: да забірайце, няхай усе выязджаюць. Быў уключаны і быў фактычна абменены, Так. да, на там, як казаў Кол, 4 санкцыі. Да. Вот. Але адмовіўся свядома ад таго, каб яго жыццём кіравалі іншыя, да? Сказалі ему: выедь у Літву і жыві там спакойна, неспакойна, ўжо як хочаш. Ён сказал: нет, я не буду выязджаць. Я зараз тады попрашу яшчэ паказаць адно відэа з яшчэ адным палітвязням, якое таксама мяне ўчора кранула. Гэта Зміцер Дашкевіч. Давайте яго паглядзім. Парочку словаў. Першае слово на волі. Першае слово. Я вельмі люблю сваю сям'ю, дзеля іх я все гэта вытрымаў, дзеля іх я вярнуўся. І, конечно, у меня вельмі такія супярэчлівыя пачуцці, што ёсць воля, няма сям'і. Калі ім не дазволяць вярнуцца да мяне, з'яднацца, я пойду ў Беларусь назад. Не адзін у нас крамень чалавек Мікола Статкевіч, як я таксама скажу, што не ўсе героі носяць плашчы. У Беларусі героі носяць чорныя турэмныя робы. Такая вось рэчаіснасць у нас, да? І вось Зміцер Дашкевіч, ён выехаў. Гэта як бы іншая мадэль паводзінаў. Я так разумею, што у яго будзе нейкая свабода дзеянняў, да? Вот ён выбраў, як і мы, у прынцыпе, ў свой час, да? Быць за мяжой, але вот, напрыклад, праводзіць стрымы, казаць праўду, там, да нечага дакапвацца і гэтак далей. Але для яго галоўная сям'я. Таксама чалавек, дарэчы, правёў за кратамі. Дашкевіч, здаецца, не менш за 3 гады. Я не памятаю дакладна, калі яго забралі, там не адразу, але тым не менш. І ён кажа, што калі сям'і не дазволяць выехаць да мяне, то я паеду ў Беларусь. То бок у яго таксама няма боязі нейкай, да? Абсалютна. Я не чую ў гэтых словах, не чую, што яго перамаглі гэтыя 3 гады там зняволення, да? Таксама у цяжкіх умовах, безумоўна. Ён будзе рабіць тое, што ён лічыць неабходным. І калі сям'і не будзе побач, ён паедзе ў Беларусь. Гэта проста тое, што кранае, і тое, што, безумоўна, варта вы бачыце, якая галоўная параза Лукашэнкі менавіта ў гэтым. І галоўная параза КДБ, і галоўная параза і Азаронка з турам менавіта ў гэтым, што вы збіраліся зламаць людзей, а людзі за 5 гадоў у жудасных умовах не зламаліся. І гэта ўсё беларусы, якімі можна толькі ганарыцца, у тым ліку і Зміцер Дашкевіч, які кажа аб тым, што ёсць значна больш весомыя рэчы, і на першым месцы сям'я. Свабода, сям'я. Так, але ж, калі ён кажа пра сям'ю, выглядае так, што яна значна больш важкая, чым свабода. У гэтым выпадку, я все ж таки спадзяюся, што яму не прыйдзецца гэта рабіць, па-першае, па-другое, я спадзяюся, што все ж таки яго вызваленне было абумоўлена нейкімі юрыдычнымі паперамі, што все ж таки зараз на ім ужо нет неадбытага пакарання і нейкіх крымінальных справаў, все ж таки такіх наўпростых. І мне падаецца, што ва ўсіх астатніх, акрамя нас з вамі, ва ўсіх тых, хто выйшаў за кратаў, зараз няма абмежаванняў па паездках у Беларусь. Я себе не магу себе ўявіць, як нейкі там, напрыклад, Мацкевіч з літоўскім свежым пашпартам не будзе мець магчымасці трапіць у Беларусь па таму самому безвізу. На падставе чаго? Што ёсць нейкі спіс абмежаванняў на в'езд у Беларусь
там былых палітвязняў, яго няма. Ну вось як? Што вы будзеце яму інкрымінаваць, за што вы яго будзеце хапаць? То бок ён можа стварыць законныя ўмовы для ўезду ў Беларусь і паехаць у Беларусь. І паглядзім, што будзе далей. Дарэчы, было да нас пытанне. У прынцыпе, да вас ці слабо вам паехаць паўтарыць учынак Статкевіча, мы, у прынцыпе, адказалі на гэта пытанне, нават яшчэ яго не бачыў. Я магу больш дакладна. Мне, у прынцыпе, слабо. Да? Я не бачу, як гэта дапаможа агульнай справе. Мне здаецца, што тут я ўсё ж такі больш карысці прыношу справе дэмакратыі, справе пераменаў, чым седзячы ў турме ў Беларусі. Все так. Але калі мы паставім за гэтымі за дзвер'ю ўсе лагічныя развагі і ўсё наша самасупакаенне аб тым, што мы шмат робім тут і спадзяемся на некую будучыню, то астатку будзе слабо. Вось Статкевіч так пайшоў, а я бы так не пайшоў. І гэта праўда. Александр, у нас дзве тэмы, па якіх давядзецца галопам па Еўропах. Па-першае, закрыццё уже не па-першае, можа быць па-трэцяе ці па-чацвёртае, таму што шмат тэм мы за гэтыя 45 хвілінаў абмеркавалі. Закрыццё мяжы. Сёння апоўначы закрылася мяжа, палякі выставілі там калючы дрот, абмежаванні, ежы такія супрацьтанкавыя, не ведаю, конечно, навошта, але выглядае так пераканаўча. Бачу я ўжо кадры, як аўтобус здае па вось гэтым славутым варшаўскім мосце задам на аварыйцы, які не паспеў прайсці мяжу, ўжо беларускую прайшоў, атрымліваецца, да, апынуўся на мосце, але давялося вяртацца. Ну і там же не развернешся, як бы, все, давялося ехаць заднім ходам. Вось, і што? Беларуская прапаганда ваўсю крычыць пра тое, што гэта антынароднае рашэнне польскіх уладаў там і гэтак далей. Польскія ўлады кажуць пры гэтым, што так, мы закрылі мяжу ў сувязі з вучэннямі, у сувязі з гвалтоўнымі затрыманнямі палякаў у Беларусі, але вучэнні не з'яўляюцца заканчэнне вучэнняў не з'яўляецца дастатковай умовай для таго, каб мяжа адкрылася. То бок дата адкрытая. Гэта не 16 ці 17 верасня. Гэта той час, мяжа адкрыцца тады, калі у Варшаве зразумеюць, што польскія грамадзяне знаходзяцца ў 100% бяспецы. Вот такая вот была фраза ад міністра ўнутраных спраў Польшчы. Хто ад гэтага больш згубіць, як гэта ўвогуле разумець? Па-першае, я падтрымліваю дзеянні Польшчы, таму што у іх ёсць все падставы: затрыманне монаха-кармеліта, вучэнне, прылёт дронаў наўпрост на тэрыторыю Польшчы з тэрыторыі Беларусі. Калі высунуўся гэты ашалелы гэты ваенны беларускі, пачаў казаць: так мы ж ім падказвалі, мы ж нешта перадавалі, мне адразу было адчуванне, што пралецела з Беларусі і што беларусы знаходзяцца не ў бяспекі, таму што пралецеўшыя дроны, і Беларусь не можа збіваць усе. Яны пролетаюць наскрозь, і калі яны пролецяць, не знаю, у Гомель ці ў Гродна, не будзе ніякай паветранай абароны. Таму што прапусцілі ж да Польшы на гэтыя дроны, таму што там беларусы знаходзяцца ў небяспекі, і ўсё разумелі гэтыя беларускія ваенныя, калі вылазілі, калі Лукашенко, а мы іх папярэдзілі. Гэта азначае, што ты не можаш стрымаць Расію у тым, якія правакацыі яна робіць супраць Польшы. Таму палякі ўсё так разумеюць, як патрэбна разумець. Хто страціць, конечно, першую чаргу польскі бок, таму што калі у нас няма часу на эканамічныя развагі, але мы разумеем, што гандаль паміж Беларусю і Кітаем гэта 6,5 мільярда экспорта из Китая в Беларусь. Экспорт из Китая в Польшу 40 мільярдаў. Так гэта Кітай страціць, а не Польша. Экспорт из Китая в цалкам ЕС гэта 500 трыльёна. На год з іх 80% плыве па мору, усё яшчэ 20% едзе па самую, і вялікая частка з гэтага едзе па чыгункі і менавіта праз Беларусь. Беларусь страціць гэтыя плацяжы. У Беларусі 4,5 мільярды гэта экспорт транспартных паслуг, і мінулым годзе амаль 1,5 раза вырас вось частка гэтых кантэйнераў па жалезнай дарозе праз за Кітай. Таму у нас там вялікая частка гэта плацяжы Китая за тое, што яны едуць туда.
страціць Беларусь, страціць, канешне, Кітай, але ён зразумела, што ён хутка знойдзе, як перанакіраваць гэтыя грузы. Шлях праз Беларусь ён у 3 разы хутчэйшы, але ў 2 разы даражэйшы за марскія гэтыя кантэйнерныя перавозкі. Асноўная страта Беларусі будзе ў тым, што Беларусь страціць імідж надзейнага, стабільнага транзітнага вузла для Китая. То бок, калі гэта падоўжыцца не на 1-2 дні, а на некалькі тыдняў, то гэта будзе азначаць, што Кітай адзінае, за што ён цэніць Лукашенка, гэта за магчымасць перасоўваць свае тавары праз Беларусь. Нема нічога іншага. Ёсць яшчэ галасаванне в ААН, калі яшчэ адзін голас за Кітай. І гэта ўсё. Не трэба ніякіх ілюзій, нічога іншага, ніякіх інтарэсаў Кітая няма. Таму асноўная пагроза гэта тое, што Беларусь страціць гэты імідж. Польша страціць болей чаму, таму што значна болей накупляе у Кітаі і будзе нейкі дэфіцыт, не ведаюць таго, што зараз едзе ў бок Польшы, у бок Германіі праз беларускую мяжу, гэта спыніцца. Не тое, што гэтыя тавары прападуць, яны, канешне, знойдуць іншыя накірункі, паедуць праз Турцыю ці праз ўсё ж такі у нас ёсць яшчэ малы шлях праз Літву, але там не такія магутнасці, і гэта ўсё, канешне, спыненне на некалькі дзён. Ці калі гэтая блакада, гэтае закрыццё мяжы будзе дастаткова доўгім, то будуць знойдзены іншыя тавары. Не з Китая, умоўна, як Расія і Беларусь займаюцца, як это называется, імпартазамяшчэннем, да? Вось. Кітаезамяшчэнне будзе. Кітаезамяшчэнне, да, і на ўсё гэта вымушаны будзе Пекін глядзець, значыць... І дзякаваць другу Сашы за гэта. Да, таму што, як бы, Польша, яна Пекіну вельмі добра тлумачыць. То бок беларуская прапаганда, яна не тлумачыць гэтыя прычыны беларускім там сваім гледачам. Да? Просто Польша чамусьці нешта здарылася, нават нічого не здарылася. Да? Просто ад балды взяла і гэтыя тускі все с этими Навроцкімі вырашылі закрыць мяжу. Я нагадаю, як мінулым годзе, Кітай то ўсё разумее. Канешне, калі забілі польскага памежніка, мігранта на мяжы, як паляцеў Дуда да Сі Цзіньпіня, каб растлумачыць тое, што адбываецца, і ён тады пагражаў, напэўна, закрыццём цалкам мяжы, і тады і Сі размаўляў з Лукашенко, і тады колькасць атак мігрантаў на польскую мяжу зменшылася ў некалькі разоў. Таму гэты ланцужок працуе. Ланцужок сувязі паміж польскім урадам і кітайскімі гэтымі таварышамі. І, ведаеце, трэба разумець, што Кітай значна больш важны. В смысле, Польша, в сэнсе, Польша значна больш важная для Кітая, чым Беларусь. З памеру эканомікі, з памеру закупкі кітайскіх тавараў. Таму вось так, магчыма, я зраблю асобнае выданне, каб раскласці гэтыя лічбы. Страціць Беларусь, страціць Польшу, Польша страціць так краткатэрмінова, а Беларусь можа страціць вельмі стратэгічна. Але больш-то за ўсіх все роўна страчвае ў гэтай сітуацыі Кітай, таму што яго тавары перастаюць паступаць на польскі рынок, на еўрапейскі рынок, на беларускі працягваюць, але, як сказаў Александр, гэта дробязь у параўнанні з еўрапейскімі. 100 разоў мінімум. І страта рынку у перспектыве, калі блакада будзе працягвацца доўга, гэта ўжо нейкія глобальныя наступствы. Хацелось бы так, але ж я ўзгадаў ўсё ж такі, што 80% плывуць па мору. То бок павялічыцца, але гэта таксама павялічваць, гэта адкладзеная нейкая рэч, да? І ўсё ж такі я думаю, што эканамічныя інтарэсы Пекіна, яны не дазволяць гэтай сітуацыі працягвацца доўга. Я вельмі спадзяюся. Гэта вельмі цікава. Я вельмі спадзяюся, і мы будзем глядзець, канешне, на гэтую сітуацыю, таму што у мяне сябры засталіся ў Беларусі, якія час ездзяць у Беларусь. У Польшы засталіся людзі, у якіх я чытаў гісторыі. Вось умоўна, у цябе застаецца 3 дні на тое, каб выехаць. Віза сканчаецца праз 3 дні. Ты все запланаваў, тут мяжа закрываецца, і ты не ведаеш, і ты нарываешся фактычна на парушэнне гэтага заканадаўства міграцыйнага Еўрасаюза, а это ўжо і забарона на уезд там і гэтак далей, гэтак далей. То бок гэта, канешне, шалёныя наступствы для людзей. Вось, таму я спадзяюся, канешне, што гэтая сітуацыя, не гледзячы на тое, што яна аказвае ціск на рэжым Лукашэнкі, не гледзячы на тое, што у адкрытую Польша кажа Кітаю, што з такім партнёрам паміж намі, вот з такім
немагчымае трывалае партнёрства, немагчымае. Ну, мы можам, пакуль вот нічога не стукнула там у галаву старшыні КДБ Беларусі, да, пакуль не трэба, не спатрэбілася яму зняць чарговы тэлеспектакль з затрыманнем польскага грамадзяніна, мы можам вазіць кантэйнеры праз тэрыторыю Беларусі. Але гэта, калі ему стукне, мы пра эмацыйныя рэчы у вельмі сур'ёзных важных справах, да, пра іх уплыў, да? Калі ему стукне, ніхто не ведае, калі гэта скончыцца, да? І я ўпэўнены, што ў Пекіне, канешне, гэтыя сігналы вельмі добра разумеюць і вельмі ясна ўспрымаюць. Александр, 13:00 у Мінску, 12:00 у Варшаве. Мы ізноў не паспелі вашу гісторыю, якую мы абяцалі мінулым разам. Адно наше абяцанне, направду, збылось, Александр. Мы вам, шаноўныя слухачы і гледачы, казалі, што Лукашенко прыберажэ все гэтыя гісторыі для стендапаў перад працоўнымі калектывамі. Сёння, выступаючы ў Мінску на адкрыцці сядзібнага комплекса Лошыцкі, ён прямо вот адну за адной вось гэтыя тэмы, як ён гэта звычайна робіць, вкідвае там у грамадскую прастору. Ну, то бок, мы ўжо ведаем яго вельмі добра, і што ён будзе рабіць без сюрпрызаў. Гісторыю пра шпіёна у камеры Александра Кныровича адкладзем, яна такая будзе. Да, кліфхенгер. Трымаем. Такі вельмі дрэнныя сцэнарысты. Бачыце, як мы. Сябры, дзякую вам вялікі за тое, што глядзелі. Наша апытанка скончылася. Я дакладна, вот я, дарэчы, чамусьці я ўжо не бачу яе вынікаў, але 53, мне здаецца, калі я глядзеў апошнім разам. 52% лічаць, што Статкевіч правільна зрабіў, што вярнуўся ў Беларусь, но 47, што не, 1% недзе згубіўся, а ўсё ж такі, даць іх было 53. 50/50, няма яснасці. Такая у нас полярызацыя ў грамадстве, такое у нас раздзяленне нават сярод гледачоў. Будуць наступства ад гэтага. Александр Кнырович, Павел Свердлов, пабачымся праз тыдзень, сябры. Дзякуй. Дзякуй, да пабачэння.